польскай Познані праходзіць адна з найвялікшых імпрэзаў года – эканамічна-тэхналагічны кангрэс «Імпакт-24». З кароткім выступам на яго завітала абраная прэзідэнтка Беларусі Святлана Ціханаўская, а за падзеямі на месцы сачыў корэспандэнт Белсату Ігар Кулей. Спачатку трэба было патлумачыць, што гэта за падзея з назвай «Імпакт», што праходзіць у польскім Познані, бо апісаць імпакт нейкім адным зразумелым тэрмінам не атрымаецца. Гэта не толькі канферэнцыя, не толькі дыскусійная пляцоўка, не толькі выстава тэхналогіяў. Гэта ўсё вышэй пералічанае, але адначасна гэта вялікае шоу. Такое еўрабачанне не ў музычным кантэксце, а ў інтэлектуальным. Шоу выступаў і размоваў з глобальнай павесткай ад вайны ва ўкраіне, бяспекі і пагрозы хуткага развіцця штучнага інтэлекта па пытанні манетызацыі сучаснага мастацтва, барацьбы з дэпрэсіяй падлеткаў і эфектыўнай перапрацоўкі смецця. На 9 сцэнах па розных тэмах цягам 2 дзён выступаюць і дыскутуюць больш за 600 спікераў. Вядомыя палітыкі і інаватары, кіраўнікі карпарацыяў і банкаў, бізнесмены, журналісты, лекары, заснавальнікі стартапаў, зоркі кіно. Былая першая ледзі США Мішэль Абама, міністр замежных справаў Польшы Радослаў Сікорскі і ягоная жонка, уплывовая амерыканская журналістка, лаўрэатка пуліцераўскай прэміі Энн Эпплбаум, гісторык Тімоті Снайдер, галівудскі актор Джейсі Айзенберг, дырэктар Google DeepMind Никлас Лаундерблат, турэцкі бізнесмен Халук Байрактар. Думаю, не трэба тлумачыць, чым ён займаецца. Кіраўнік фонду Open Society і сын Джорджа Сораса Александр Сорас, прафесары з Кембриджу, Еля і іншых сусветна вядомых універсітэтаў, менеджеры карпарацыяў Nvidia, Coca-Cola, Mastercard, Dell Technologies, Google, Santander, IKEA, Warner Brothers. Упершыню за 7 гадоў правядзення імпакту асобным блокам была дададзеная тэма ўсходняй Еўропы. Менавіта ў гэтым блоку выступіла Святлана Ціханаўская, адзіны прадстаўнік Беларусі, які меў самастойны выступ на гэтай імпрэзе. 25 хвілінаў абраная прэзідэнтка Беларусі распавядала пра палітычную і эканамічную сітуацыю ў нашай краіне, палітвязняў, вымушаных мігрантаў, пагрозу з боку Расіі. А таксама адказвала на пытанні мадэратара адносна таго, як цывілізаваныя краіны свету могуць дапамагчы беларусам і Беларусі. Заля, у якой мела выступ Ціханаўская, не змясціла ўсіх жадаючых. Частка людзей стаяла ў праходах, а некаторыя нават сядзелі на падлозе. Все разумеюць, што мы маем справу з такой паўзучай акупацыяй нашай краіны, калі ва ўкраіне бачна разбураныя гарады, танкі і гэтак далей, то Беларусі не бачна, што ідзе працэс русіфікацыі, што Расія ўмешваецца ў наша медыаполе, ў эканоміку, у ваенную структуру, нашу адукацыю, што яны выразаюць усё беларускае з Беларусі. У гэтым моманце я хацеў бы дадаць, што квіток на імпрэзу «Імпакт» для чалавека, які проста хацеў бы прыйсці і паслухаць выступоўцаў, каштуе ад 1200 да 5000 еўра, у залежнасці ад таго, ці гэта фізічная асоба ці фірма. Калі людзі, якія заплацілі такія грошы паміж 9 паралельнымі выступамі іншых спікераў, выбіраюць тэму Беларусі, гэта можа значыць толькі адно. Гэтая тэма цікавая і прыцягвае ўвагу. Заўтра другі дзень гэтай падзеі, чарговыя сотні спікераў і каля 5000 слухачоў. На вялікі жаль, у адрозненне ад украінскай і расійскай, беларускай тэмы на павестцы заўтра ўжо не будзе. Але затое будзе сустрэча Святланы Ціханаўскай з беларускай дыаспарай у Познані. Заўтра о 15:30 яна пройдзе ва універсітэце Адама Міцкевіча, пасля чаго прэзідэнтка-элект вернецца ў Вільню. Ігар Кулей з Познані, спецыяльна для Белсату.